Добрый день. Зараз у Эстонии проходит будущая реформа. Мы обсуждаем реформу Конституционного суда, и мы ведаем, что у будучыні гэтая рэформа будзе прынята. Наколькі гэта важна? У мяне да беларусаў некалькі пытанняў. Першае. Назовіце прозвішча старшыні Конституционного суда Беларусі. Другое пытанне. Скажыце, што вы чулі ў апошні час, каб разглядаў Конституционный суд датычна вас, вашага жыцця? І трэцяе пытанне. Ці ёсць у вас магчымасць звярнуцца ў Конституционный суд ці нейкую іншую інстанцыю, каб адстаяць свае інтарэсы? Шчыры адказ – не, не і не. І гэта адказ на пытанне, ці важная тая справа, якую мы зараз робім. Яна важная. Мы хочам зрабіць такія рэформы, каб у Беларусі вярнуўся суд, які абараняе людзей, грамадзян, падаткаплацельшчыкаў, а не клан Лукашэнкі і чыноўнікаў. У Эстоніі вельмі цікавы попыт у гэтым сэнсе і індывідуальны у ўсім еўразвязе. Таму мы гэта робім у Эстоніі і дзякуй Эстоніі. Жыве Беларусь! Жыве вечна!